реализовывают немногочисленные моменты, так и произошло на этот раз. Причем игру практически сделал один Фрэнк Лэмпард. После такой игры остается только ощущение досады, и постараемся его побыстрее забыть. Фирменные магазины Adidas в Минске, Гомеле и Гродно. Сеть букмекерских контор «Статус-Кво». Прием ставок на спорт и гарантированная выплата выигрышей. Самые высокие коэффициенты. Прием ставок по ходу матча в сети интернет. Букмекерская контора «Статус-Кво». 12 лет безупречной репутации. Маленькие истории маленьких людей. Солнце, песня, улыбка, надежда. Я. С 20 по 30 апреля в художественной галерее Дворца Республики. Чернобыль глазами детей. Приходите, очень ждем. Ставки на спорт в букмекерской конторе «Статус-Кво». Играют они, выигрываете вы. Глядзіце заўтра у сераду 19 красавіка на тэлеканале «Лад». У 7 гадзін навіны, у 7:10 женсавет, у 7:25 мультфільм, сямейны альбом у 7:30, мір вашаму дому у 7:45, інстытут культуры у 7:55, у 8:05 меладрама «Прэтэндэнт», другая серыя. У 9 гадзін навіны, у 9:10 серыял «Хемінгуэй», звычайны незвычайны дзень у 10 гадзін, меладрама «Воблака рай», у 10:25, звычайны незвычайны дзень у 11 гадзін 45 хвілін, у 12:15 мультсерыял «Прыгоды Тэнтэна», у 12:35 мультфільмы, у 13 гадзін навіны. Тэлеканал «Культура» прадстаўляе «Чорныя дзіркі, белыя плямы» у 13:10, «Больш чым каханне» у 13:50. «Залатое сячэнне» у 14 гадзін 30 хвілін, у 15 гадзін «Не пазяхай», у 15:10 серыял для дзяцей «Прыгоды Скіпі», у 15:35 серыял «Сабакі ада да я», навіны у 16 гадзін «Мсціслаў», дакументальны фільм у 16:10, іншыя танцы у 16:40, у 17 гадзін 10 хвілін «Плошча мастацтваў». Тэлеканал «Культура» прадстаўляе у 17:35 «Апокрыф», у 18:15 «Эпізоды». Футбол, чэмпіянат Беларусі, БАТЭ Барысаў, Дынама Мінск. Прамая трансляцыя ў перапынку навіны у 18:55. Калыханка у 20 гадзін 55 хвілін, справы сямейныя ў 21:10, у 21 гадзіну 55 хвілін жансавет, у 22:10 серыял «Цыган», у 23 гадзіны біяграфічны серыял «Хемінгуэй». Футбол, чэмпіянат Англіі, прэм'ер-ліга, агляд тура у 23:50.